28 траўня аўторак. Вітаю, Сергей Падсасонны, і гэта Белсат Зум. Размаўляем з экспертамі, таксама слухаем каментары і сёння ў нашым выданні. 6723. Столькі беларусаў паўдзельнічалі ў выбарах у каардынацыйную раду. Што гэта азначае для палітычнага жыцця і жыцця беларусаў? Пытанні пра пашпарт новай Беларусі. Літоўская кампанія «Распрацоўнік» аказалася звязанай з гаманцом Лукашэнкі, а параіў кампанію былы супрацоўнік МУС з бізнесам у Беларусі. Напружанне на беларуска-польскай мяжы. Рэжым націскае міграцыйным крызісам, а ў Варшаве ацэньваюць магчымасці адкрыцця межаў. 3 дні галасавання і больш за 6700 галасоў беларусаў. У каардынацыйную раду трэцяга склікання трапяць 80 асобаў, і іх прозвішчы ўжо таксама вядомыя. Большасць мандатаў, 28, атрымаў спіс каманда «Латушкі» і «Рух за свабоду», які і перамог у галасаванні з 35%. Ад блоку Пракоп'ева і Ягорова ў трэці склад каардынацыйнай рады увойдуць 13 прадстаўнікоў. Па 8 месцаў у гэтым прадстаўнічым органе беларускіх дэмакратычных сілаў атрымалі спісы «Незалежныя беларусы», «Еўрапейскі выбар» і «Моладзевы наступ». Спісы «Наша справа» і «Воля» будуць прадстаўляць па 6 чалавек. І толькі 3 месцы зоймуць чальцы спісу «Хопіць баяцца». 3 спісы атрымалі менш за 3% галасоў выбарнікаў і, адпаведна, не трапілі ў каардынацыйную раду. Гэта «Голас дыяспараў», «Адзінства па-за межамі», «Салідарнасць» і грамадскі рух «Краіна для жыцця». Першае паседжанне новага складу каардынацыйнай рады запланаванае на 15 чэрвеня. І ўжо цяпер з намі на відэасувязі, уласна, Павел Латушка, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення і намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету. Вітаю, спадар Павел. Вітаю вас. Спадар Павел, 6723 беларусы прагаласавалі. Як для вас гэтая лічба? Як вы яе ацэньваеце сёння? Зразумела, што гэта невялікая яўка, гэтым нельга ганарыцца, але дакладна тут няма віны выбаршчыкаў, мы не маем права, і апошні палітык, які будзе абвінавачваць у гэтым менавіта выбаршчыкаў. Але мы павінны зразумець, у якіх абставінах адбываліся выбары. Перадусім, з аднаго боку, лагічна ў дэмакратычных працэсах, калі палітыкі агітуюць за галасы выбаршчыкаў, і мы менавіта гэта рабілі. Другое, мы сутыкнуліся з масавым супрацьстаяннем у адносінах да выбараў з боку рэжыму Лукашэнкі. Нашая задача сёння апраўдаць давер гэтых 7000, каля 7000 выбаршчыкаў беларусаў, якія аддалі галасы за членаў каардынацыйнай рады. А навошта беларусам чарговая структура? Чаму нельга рабіць тыя ж самыя рэчы, як Народнае антыкрызіснае ўпраўленне, як пераходны кабінет, як там офіс Святланы Ціханаўскай і гэтак далей? Шановны спадар Сергей, калі вы, дасведчаны журналіст, называеце слово «чарговая структура», у мяне гэта выклікае вялікае здзіўленне. Вы, як чалавек, які пражывае ў Польшчы, дакладна ведаеце сістэму інстытутаў дэмакратычных краінаў, якія існуюць. Ёсць парламенцкія структуры, прадстаўнічыя органы, ёсць выканаўчыя структуры гэтай урады, ёсць кіраўнікі дзяржаў. Як мы ведаем, зусім іншая дэмакратычная сістэма, якая функцыянуе. Гэта не чарговая структура. Выступаем менавіта за фарміраванне протыдзяржаўных інстытутаў ці альбо моцных інстытутаў, якія павінны у адпаведнасці з кампетэнцыяй кожнага займацца справай для агульнай мэты, аб'яднанай мэты. Мы можам з вами разлічваць на тое, што толькі адзін чалавек будзе прадстаўляць дэмакратычны рух Беларусі. А можам лічыць, што важна, каб гэтага аднаго чалавека падтрымлівала яшчэ 80 дэлегатаў каардынацыйнай рады, абраных беларусамі. І гэта таксама ўспрымаецца вельмі станоўча. Абраных беларусамі гэта дастаткова умоўна, бо гэта нават не 1% беларускіх выбарнікаў. Да, я пагаджуся з вами, таму я сказаў, што яўка невялікая, і гэта не можа нас задаволіць, і гэта не можа ні ў якім сэнсе казаць, што віна беларусаў. Навошта гэта беларусам у такім выпадку? Ну, мы на гэтае пытанне адказвалі неаднойчы падчас выбарчай кампаніі. Я паўтару яшчэ раз.
Першае, вось, напрыклад, я вам магу адразу паказаць першы дакумент, які мы ўжо рыхтуем, які, я спадзяюся, бліжэйшымі днямі мы прадставім як першую ініцыятыву для новага склада Коордынацыйнай рады. Яна называецца наступным чынам. Гэта рэзалюцыя Коордынацыйнай рады трэцяга склікання па спрашчэнні візавага рэжыму для беларусаў і паляпшэнні памежнага руху для перасячэння мяжы. Мы будзем з павагай ставіцца да 7 тысяч галасоў, таксама як з павагай да сотень ці да мільёнаў. Ці з павагай паставяцца таксама замежныя заходнія партнёры і суседзі, якія прызнаюць альбо не прызнаюць прадстаўнічасць гэтага органа? Вось пытанне. Што магу сказаць на сёння? З раніцы я атрымаў імейл з боку спецпрадстаўніка, дуаена спецпрадстаўнікоў амбасадараў, якія акрэдытаваны пры дэмакратычных сілах Беларусі, з прапановай правесці у самы бліжэйшы час сустрэчу для абмеркавання шляхоў нашага ўзаемадзеяння. Так што ўжо ёсць першая ініцыятыва менавіта з заходняга боку, не з нашага боку, не з боку новага склада Коордынацыйнай рады. Другое, я, можа, не магу агучваць, але таксама ўжо сёння адбыліся размовы у кантэксце міжпарламентскіх структураў. Так што гэты працэс ужо пайшоў. Іх рэакцыя на сам факт таго, што адбыліся выбары, да, і што гэта выбарны прадстаўнічы орган, ён абраны прадстаўнічы орган. Яшчэ раз, разумеючы, што вельмі мала людзей, але выбраны і абраны. Гэта вельмі важна. Гэта разумеюць у дэмакратыях. Вярнуся да свайго пытання, бо вы гаворыце пра тое, што дзейнічаеце на карысць беларусаў. Тут няма ніякага сумневу, толькі ўсё ж такі. Ва ўсіх структурах НАУ, кабінет, офіс Святланы Ціхановскай, іншых таксама арганізацыях. Пачакайце. НАУ не прычым да кабінета, ні да Коордынацыйнай рады, ні інстытута прэзідэнта. НАУ гэта грамадская ініцыятыва. Чаму усе гэтыя структуры з 2020 года не спрасцілі візавы рэжым для беларусаў, про які вы гаворыце цяпер увесь час? Я не зусім з вами згодны. Па-першае, гэта рашэнне не Светланы Ціхановскай, не аб'яднанага пераходнага кабінета, не Коордынацыйнай рады. Можна я закончу, да? Вы спрабуеце мне перарываць. Так вось, я заканчиваю свою думку. Но, шановныя беларусы, я звяртаюсь да вас. Няўжо вы лічыце, што Павел Латушка можа прыняць рашэнне, пастанову ўрада Польшы альбо пастанову краін-удзельнікаў шенгенскай зоны аб спрашчэнні візавага рэжыму для беларусаў? Што зменіцца з тым, што таксама тыя ж самыя людзі трапяць у Коордынацыйную раду? Не тыя самыя, прабачце, гэта абсалютна не тыя самыя людзі. Не ўсе тыя ж самыя, але вельмі шмат. Не, гэта абраныя людзі беларусамі. Першы раз вы чамусьці хочаце Павел Латушка там быў не абраны, а тут Павел Латушка абраны. Галоўны інструмент, які існуе ў дэмакратыях. А галоўны інструмент у дэмакратыях, і вы жывіце ў дэмакратычнай краіне шмат гадоў, гэта выбары. Вы чамусьці вядзеце барацьбу зараз з правам беларусаў абіраць. Выбары большасці грамадзянаў. Лукашэнкаўскую Беларусь. Зразумела, так ніхто ж не прэтэндуе прадстаўляць усю Беларусь і беларускае грамадства. То бок вы будзеце прадстаўляць 7 тысяч гэтых беларусаў, якія галасавалі на выбарах. Мы будзем прадстаўляць інтарэсы беларусаў у тым кантэксце, калі гэта важна для беларусаў. Калі візавая праблематыка цікавіць мільён беларусаў, значыцца мы будзем займацца мільёнам беларусаў. І што гэта шкодна для беларусаў? Я думаю, што ўсе адкажуць: не, гэта не шкодна. Калі пытанне адкрыцця памежнага перахода гэта датычыцца сотень тысяч беларусаў, значыцца мы будзем займацца гэтым пытаннем. Я пытаюсь пра тое, чым будзе адрознівацца дзейнасць і чаму раптам цяпер Паўла Латушку у Коордынацыйнай радзе паслухаюць, а да гэтага не слухалі. Не, давайте не акрэслівацца ўсё да персанальнай асобы. Яшчэ раз, прычым тут Павел Латушка? Мы кажам пра... Мы з вами размаўляем, магу назваць іншае прозвішча. А вы хочаце спазіцыянаваць гэта. Паўла Латушку маглі паслухаць у кабінеце, зараз будуць слухаць Коордынацыйнай рады. Не Паўла Латушку, абраны орган. Гэта калектыўны орган, прадстаўнічы орган, абраны беларусамі, і прадстаўляць ён будзе беларусаў. Тысячамі беларусаў. Яшчэ раз, калі гэта праблема цікавіць сотні тысяч беларусаў, будзем займацца праблемай сотень тысяч беларусаў. Іншае пытанне.
Іншае пытанне. Усё ж такі добры ў вас вынік, найлепшы, з чым можна віншаваць, некаторыя не віншуюць, я віншую. І тут узнікае такое пытанне, бо ўсё ж Шмат людей такі павіншавала, вельмі шмат. Светлана Ціхановская сёння даслала віншаванне. Так што я ўдзячны ёй, ўдзячны ўсім беларусам. Дарэчы, калегам па выбарах практычна ўсе павіншавалі. Так што вялікі дзякуй усім за віншаванне. І вам таксама. большасці ўсё ж такі не хапае ў каардынацыйнай радзе і давядзецца рабіць кааліцыю. Ці вы ўжо ведаеце з кім? Гэта прадмет кансультацыі, яны зараз адбываюцца. Ці Андрэй Ягораў павінен у такім выпадку застацца спікерам, калі вы будзеце рабіць з ім кааліцыю? Па-першае, яшчэ раз кажу, мы не разглядалі яшчэ канчатковую кааліцыю, якая патрэбна дзеля таго, каб мець большасць і прызначыць спікера каардынацыйнай рады. Таму пытанне Ягорава ўвогуле не абмяркоўвалася і не абмяркоўваецца. Ці таксама ўзнікае пытанне, каардынацыйная рада, бо вы маеце цяпер большасць, будзе ісці ў кірунку такога займання ў палітычнай дэмакратычнай беларускай прасторы палітычнага лідарства. І што будзе азначаць выцясненне Святланы Ціхановскай таксама. Ну, мы же, шановны спадар Сергей, я паўтараю уже гэта ў 10-й раз. Можете ўзяць все мои ролики, відэо падчас перадвыбарчай кампаніі. Я публічна гэта заяўляю, паўтараю яшчэ раз. Мы за ўзмацненне інстытутаў. Інстытута прэзідэнт-элект, якой з'яўляецца Светлана Ціхановская, аб'яднанага пераходнага кабінета і каардынацыйнай рады. І за эфектыўнае супрацоўніцтва менавіта ўсіх гэтых трох інстытутаў. Нема нашай мэты нікога пасунуць, нікога замесціць, не ведаю, не нанесці камусьці шкоду. Бо ў нас ёсць толькі адна мэта – рэжым Лукашэнкі. І ўсе тыя, хто гатовы супрацоўнічаць з нашай кааліцыяй дзеля таго, каб знесці гэты рэжым Лукашэнкі, прыцягнуць яго да адказнасці за злачынствы, гэта нашыя паплечнікі. Все, хто іншы, гэта ўжо іх права выбара. Кажа гаспадарства Павел Латушка, дзякуй за гэтую размову. Дзякуй вам. І пытанне пра пашпарт новай Беларусі. Беларускі расследавальніцкі цэнтр апублікаваў расследаванне, а ў ім пра тое, што фірма, якая займалася ў Літве гэтым пашпартам, можа мець сувязь з гаманцом Александра Лукашэнкі, а таксама чалавек, які прывёў у гэтую фірму, з'яўляецца былым супрацоўнікам Міністэрства ўнутраных справаў. У расследаванні гаворыцца пра тое, што літоўская фірма, якая працуе над праектам пашпарта новай Беларусі і друкуе пашпарты для грамадзянаў Літвы, мае сувязі з гаманцом Лукашэнкі Віктарам Шаўцовым. Бізнэсовец быў замяшаны ў шэраг скандалаў. А вось параіў гэтую фірму аб'яднанаму пераходнаму кабінету кіраўнік геральдычнай рады Мікіта Забуга, а ён аказаўся выпускніком МУЗ з чырвоным дыпломам, працаваў у пракуратуры, а нават меў бізнес у Беларусі яшчэ ў 2023 годзе. І прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету па міжнародных справах Валер Кавалеўскі ўжо на відэасувязі. Вітаю, спадар Валер. Вітаю, спадар Сергей. Як так атрымалася, што літоўская кампанія распрацоўшчык пашпарта новай Беларусі, тут магу памыліцца па-літоўску ОАБ Гарсу Пасауліс, але так яна пішацца, звязаная з гаманцом Лукашэнкі Віктарам Шаўцовым, і вы супрацоўнічаеце з ёй, каб вырабіць уласна пашпарт. Па-першае, гэта інфармацыя новая для нас. Хаця, канешне, вы ўжо маглі бачыць з публікацыі БРЦ, што у мяне бралі гэтыя каментары, задавалі гэтыя пытанні, але тое, што паведамілі журналісты, было ў пэўным сэнсе навіной. Тым не менш, ёсць таксама інфармацыя, наўпроста інфармацыя ад Гарсу Пасауліс пра тое, што сапраўды ў іх было супрацоўніцтва з беларускімі кампаніямі, але пасля таго, як пачалася вайна супраць Украіны, яны гэтае супрацоўніцтва спынілі цалкам. Вось на сённяшні дзень ніякага прадмета для супрацоўніцтва паміж Гарсу Пасауліс і беларускімі кампаніямі няма. Пры гэтым ўсё ж такі кампанія, якая мела нейкія супольныя справы, тут трэба заўважыць, гэта другая кампанія, гэта ОАБ GP Galagraphics, яна робіць абаронныя галаграмы для еўрапейскага рынку, і вядома, што да 9 лістапада 2023 года 70% гэтых акцый належалі
беларусам уласна, і адбывалася такая супраца. Ці гэта не перашкода для таго, каб рабіць справы беларускага пашпарту Новай Беларусі з такой фірмай? Ну, калі казаць менавіта пра гэтую кампанію, то па той інфармацыі, якая ёсць у мяне, гэтая кампанія зараз знаходзіцца ў працэсе ліквідацыі. Зноў жа, это тое, што тычыцца саміх Гарсу Пасаўліс. Мы да гэтага дачынення не маем. І тут я лічу важным адзначыць наступнае. Тое, што ў нас было супрацоўніцтва з Гарсу Пасаўліс на этапе распрацоўкі дызайна пашпарта. Яны нам дапамаглі з замовай матэрыялаў для узораў дакументаў і для першай партыі пашпартоў. Але для таго, каб працягваць супрацоўніцтва надалей, пасля стварэння органа выдачы, пасля фармавання каманды будзе праведзеная праверка любых нашых падрадчыкаў, з якімі нам трэба будзе працаваць. І гэта звычайная юрыдычная працэдура, калі праводзіцца праверка такая, вывучэнне сваіх партнёраў. І пасля будзе прымацца рашэнне пра тое, як далей мы будзем супрацоўнічаць. Калі ёсць нейкія падазрэнні ці нейкія сумневы, то канешне, гэта ставіць пытанне па-іншаму. Гэта не азначае, што кампанія з'яўляецца недобрасумленнай, што яны парушаюць закон. Ведаю, што Гарсу Пасаўліс супрацоўнічае з літоўскім урадам і выдае пашпарты ў самой Літве. Гэта значыць, што яны адпавядаюць тым патрабаванням літоўскага заканадаўства і нацыянальнай бяспекі, якія існуюць у Літоўскай рэспубліцы. Таму таксама трэба аб'ектыўна падыходзіць да гэтага збалансавана і не кідацца да нейкіх высноваў загадзя. Таксама ведаю пра тое, што вас да гэтай кампаніі прывёў Мікіта Забуга, я яго ведаю таксама асабіста. Ну і тут цікавае мінулае ў гэтага чалавека, і не толькі мінулае, бо гаворка ідзе пра тое, што гэта выпускнік акадэміі МУЗ з чырвоным дыпломам, таксама следчы з СК, следчага камітэту, які, канешне, даўно з'ехаў, але з Беларусі, але тым не менш меў там бізнес, і да 13 сакавіка 23 года быў саўладальнікам кампаніі «Ферата», якая прадае рэкламу ў аэрапорце ў Менску. І гэты чалавек адказвае за пашпарт? Гэта нейкі жарт? Ну, па-першае, такая інфармацыя для мяне новая. Я ведаю пра тое, што Мікіта Забуга выпускнік акадэміі міліцыі. Ну, але разам з тым гэта таксама не павінна ўспрымацца, на мой погляд, не павінна ўспрымацца як нейкая інфармацыя, якая ці факт з біяграфіі, які аўтаматычна дыскваліфікуе чалавека. Я ў свой час таксама скончыў факультэт міжнародных адносінаў Беларускага дзяржаўнага універсітэта, правда, без чырвонага дыплома. Я працаваў у Міністэрстве знешнеэканамічных сувязяў, у Міністэрстве замежных спраў і працаваў у амбасадзе Беларусі ў Вашынгтоне. Так, але вы не сябруеце з Вадзімам Грыцом, які расследаваў тэракт у менскім метро, а таксама плюшавы дэсант. Мне няма такіх сяброўстваў, няма такіх адносінаў. А вось у Забугі ёсць. Ну, гэта са сцверджанняў расследавання. З нашых крыніцаў, скажем так. Да. Ну, тым не менш, я падкрэслю, што гэта інфармацыя пра бізнес-інтарэсы у Беларусі Мікіты Забугі, яна для мяне новая. Я пра гэта раней не ведаю. Чаму не было праведзена расследаванне пра такую асобу і нейкае спраўджванне, правяранне такой асобы, бо за вамі ўжо справа ЧКБ, справа спадарыні Зарэцкай. І зноў топчымся ў гэтых пытаннях бяспекі. Спадар Сергей, я ўдакладню, за мной няма ніякай справы ЧКБ, я да гэтага не маю ніякае дачынення. За структурамі офіса я маю на ўвазе, з якога вы выйшлі, але гэта не значыць, што вы не адтуль. Я не з офіса Светланы Ціхановскай, я на сённяшні дзень я знаходжуся ў кабінеце. Тое, што было доўгае супрацоўніцтва офіса Светланы Ціхановскай з Мікітам Забугам, але гэта выключна ў рамках працы, якая вядзецца геральдычнай радай. Это распрацоўка медалёў, ардыноў і гэтак далей. І так была зроблена вельмі важная праца па стварэнню дызайна пашпарта геральдычнай радай. І гэтыя рэчы таксама нельга адкідаць у бок, трэба гэта цэніць. Ну, можа, за гэта Мікіту Забугу Святлана Ціхановская ўзнагародзіла нават знакам гонару, але гэта не змяняе факту тое, пра што я кажу. І таксама ўзнікае пытанне даверу да гэтага праекту ў заходніх партнёраў, не толькі ў мяне. Што будзе далей з гэтым праектам цяпер? Ну, што тычыцца адносінаў з Мікітам Забугам, я думаю, это пытанне варта адрасаваць офісу Светланы Ціхановскай, дзе такое супрацоўніцтва адбываецца. Што тычыцца даверу, цалкам згодзін з тым, што давер гэта вельмі важна.
да праекта. Гэта 99% поспеху гэтага праекта, бо калі не будзе гэта даверу найперш ад саміх беларусаў і пасля ўжо ад замежных партнёраў, то, канешне, у праекта не будзе ніякіх перспектыў на рэалізацыю. Таму мы ад самага пачатку казалі тое, што гэта галоўная умова для таго, каб праект быў рэалізаваны, быў паспяховым, і мы намагаемся зрабіць менавіта так, каб гэта былі празрыстыя дзеянні і тэхнічнага органа, і нашай палітычнай дзейнасці па забеспячэнні прызнання гэтага дакумента. На сённяшні дзень тэхнічная частка праекта яшчэ не пачалася. Мы яшчэ не сфармавалі каманду органа выдачы, таму гэта перашкода, якая нам не дазваляе рухацца далей. Нам трэба знайсці людзей, якія будуць кампетэнтнымі, якія будуць адказнымі, якія будуць зразумелымі і празрыстымі, якія змогуць узяць на сябе менавіта тэхнічную частку рэалізацыі праекта. Ну, бачыце, нават на гэтым этапе ёсць людзі, якія дастаткова непразрыстыя і да якіх ёсць пытанні. Зноў жа, я падкрэслю, што Мікіта Забуга не з'яўляецца часткай органа выдачы, ён не мае дачынення да працэсу выдачы дакументаў і ніякім чынам не будзе мець доступу да даных проста таму, што ў яго абсалютна іншая функцыя. Гэтую функцыю ён ужо выканаў па праекце. То бок усе гэтыя факты, которые я сказаў, гэта не перашкода. На сённяшні дзень праца, якую мелася зрабіць гералагічная рада, зроблена. Гэта распрацоўка дызайна дакумента. Надалей пачынаецца працэс выдачы дакументаў, дакладней спачатку ўзору дакументаў, пасля ўжо выдачы саміх пашпартоў. І тут гералагічная рада ніякае дачынення да гэтага працэсу не чакаецца, што яна будзе мець гэта дачыненне. Калі чакаць пашпарту? Ці гэта ўжо пытанне, якое нельга задаваць? Не, это важное пытанне, і яго правільна задаваць. Неправільна тое, што мне няма добрага адказу для вас на сённяшні дзень. Я ўжо падкрэсліў, што на сённяшні дзень задача, якая стаіць перад намі, гэта знайсці тых людзей, якія стануць ядром гэта органа выдачы, якія будуць адпрацоўваць і адміністратыўную частку, і частку развіцця бізнеса, і тэхнічныя моманты. Ёсць кандыдатуры вельмі моцныя, якія вельмі важныя для нас, і гэтая праца вядзецца, яна вядзецца непроста, бо ёсць шмат рызыкаў, звязаных з гэтым праектам. Ёсць людзі, якія пагаджаліся і пасля адмовіліся ад далучэння да гэтага праекта. У нас такая нетрывіальная задача. Я думаю, што ў нармальных умовах, калі б рэалізоўваўся гэты праект, не было б праблемы ў тым, каб знайсці дырэктара для тым, каб кіраваць адміністратыўнай бізнес-часткай гэтага праекта. А на сённяшні дзень гэта стала проста такой перашкодай, якую мы пакуль не змаглі вырашыць, але вельмі стараемся. Беларусы чакаюць. Гэта быў Валер Кавалеўскі. Дзякую за гэтую размову. Травень пабіў рэкорды незаконнага перасячэння мяжы з Беларусі ў еўразвяз нелегаламі. Прычым гэта за 26 дзён больш за 6,5 тысячаў асобаў, якія намагаліся трапіць да нашых суседзяў. І вось каментар. Гэта такі кіраваны хаос. Гэта толькі не падрыхтаванаму гледачу звонку можа падавацца, што вось мігранты неяк хаатычна атакуюць там, тут, так. А насамрэч гэтым крызісам кіруюць, і у залежнасці ад патрэбаў рэжыму Пуціна і Лукашэнкі гэтая хваля альбо ўзмацняецца, альбо аслабляецца. Гэта на дадзены момант у першую чаргу я бы звязваў з падтрымкай захадам Украіны, так, і расейцы такім чынам адказваюць, пасылаюць сігнал, так, што калі будзеце замоцна дапамагаць, то мы вам зробім то. Такія былі меркаванні пра гэты дзень. Дзякую, што застаецеся з Белсатам. Для вас працаваў Сергей Падсасонны. Белсат Зум развітваецца, але заставайцеся з намі. Да сустрэчы ў эфіры.